Футбольны клуб «Витебск» рыхтуецца ўступіць у барацьбу розыгрыша першай лігі нацыянальнага першынства. Каманда працягвае трэніравацца ў суровых умовах паўночнага рэгіёну краіны. У якой форме знаходзяцца футбалісты, на якой арэне будуць праводзіцца паядынкі, якія задачы ставіць кіраўніцтва перад трэнерамі і ігракамі. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. Команда собралася 2 лютага і прыступіла да трэніровак. Самае цікавае, што ігракі абласнога цэнтра займаюцца вось у такіх умовах палову падрыхтоўчага сезона. Для Юрыя Канаплёва гэта ўжо трэцяе прышэсце ў каманду на пост галоўнага трэнера. Настаўнік ведаў, на што ішоў, а таму будзе імкнуцца дасягнуць максимуму з таго мінімуму, што ёсць. Немножко обидно, что когда какие-то условия были для подготовки там и по финансовым, и по разным другим причинам, что это было не со мной, а с кем-то другим. Вот в этом только обида. А так, в принципе, я говорю, я знал, куда шел, и постараюсь максимум выжить из того, что есть. У перыяд міжсезоння каманду пакінулі шмат ігракоў, і трэнер іх за гэта не папракае. Чалавек шукае дзе лепей, а ў першай лізе ў параўнанні з вышэйшай магчымасці ў сябе праявіць значна меней. А таму настаўнік зрабіў стаўку на мясцовых выхаванцаў, ужо сталых футбалістаў, хто мае вопыт выступленняў на высокім узроўні. Надеюсь, что в трудную минуту помогут прежде всего это ветераны, те, которые наши коренные витебчане, или витебляне, как правильно сказать, которые вернулись из других клубов. И плюс сохранили тех, которые были в прошлом году. Ну и плюс выбрали 5 человек, это 93 до 91 года. А вось граўцоў, Распопаў і Садоўнічы былі падпісаны ў каманду з мэтай умацаваць абарончыя парадкі клуба. Хаця вынікі турніру «Пінская весна», дзе нашы землякі занялі апошняе месца, пацвярджае, што над гэтым кампанентам гульні прыйдзецца яшчэ шмат працаваць. Команда только собирается, еще ничего не наиграно, наигрываем, стараемся, учимся. Новый тренер, новые свои, что он хочет от нового, что-то мы не умеем, что не получается. Кіраўніцтва клуба ставіць перад камандай задачу вярнуць прапіску вышэйшай лізе. Наконт гэтага выказваліся розныя меркаванні. Былі прапановы не фарсіраваць працэс, а лепей падрыхтавацца і з цягам часу зноў увайсці ў кагорту мацнейшых клубаў краіны. Але змагацца за месца пад сонцам трэба тут і зараз. А вось дзе будзе праводзіць дамашнія паядынкі футбольны клуб «Витебск» пакуль невядома. Разглядаюцца 3 варыянты. Гэта галоўнае поле цэнтральнага спартыўнага комплекса, вось гэты сінтэтычны газон і стадыён у Оршы. Так ці інакш, але гэта стане вядома падчас пачатку розыгрышу, афіцыйныя тэрміны якога таксама пакуль невядомы. Сергей Мисурагін, Станіслаў Дудзін, навіны Витебск.